Стипендыя Аркадія Смоліча – гэта падзея. Падзея для абсалютна розных сфераў нашага жыцця, таму што вельмі важна, каб тыя, хто ўжо штосьці дасягнуў, дапамагалі рухацца, развівацца, матываваць да далейшай дзейнасці моладзь. І вось гэтая стыпендыя, на маю думку, паклікана якраз дзеля таго, каб аб'ядноўваць людзей дзеля дасягнення грамадска карысных у розных абсалютна сферах мэтаў. І для мяне гэта яшчэ ўласна добры знак, што мы ўжо навучыліся ўзаемадапамозе і салідарнасці адзін з адным. Таму што гэтая стыпендыя, ініцыяваная Кірылам Атаманчыкам, яна стала грамадскай стыпендыяй. І гэта добры знак таго, што наша грамадзянская супольнасць развіваецца і адгукаецца на такія карысныя патрэбныя ініцыятывы. Дзякую усім, хто падаваўся на стыпендыю, было вельмі прыемна, вельмі натхняльна убачыць і прачытаць пра вашыя праекты. Я спадзяюся, што ў наступным годзе аплікацыя будзе яшчэ больш, фундатараў будзе яшчэ больш, і што такая грамадская ініцыятыва будзе пашырацца. Что такое стипендия Аркадия Смолича? Это стипендия для людей, которым не все равно. Чем больше людей, которым не все равно, тем здоровее наше общество, тем здоровее наша страна. Я благодарен всем, кто принимал участие, кто давал деньги, кто подавал заявки. Мы будем продолжать дальше. Спасибо. Я вельмі рады, што такая ініцыятыва, як стыпендыя імя Аркадія Смоліча, знайшла ўвасабленне ў беларускіх умовах, і тое, што далучаецца з кожным годам все больш і больш людзей. І мне здаецца, эта праца вельмі важная, і это добры прыклад для ўсіх астатніх, як мы можам падтрымліваць актыўных маладых людзей, як мы можам іх падтрымаць. І я спадзяюся, што гэта ініцыятыва атрымае яшчэ большы распаўсюд і заклікаю ўсіх таксама прыняць удзел.